Усім прывітанне. Радыё Свабода пачынае трансляцыю з Берасця. Мы цяпер знаходзімся ў цэнтры гораду ля будынку мясцовага ЦУМа. І тут у гэтыя хвіліны пачаўся такі жалобны ланцуг памяці ўсіх пацярпелых падчас нядаўніх пратэстаў, таксама памяці ўсіх загінулых. І сярод іх у тым ліку берасцеец Геннадзь Шутаў. Планавалася, што гэтая акцыя, гэты ланцуг пройдзе праз дзень пасля пахавання Геннадзя Шутава. Меркавалася, што пахаванне адбудзецца учора у Жабінцы, адкуль сам паходзіць гэты чалавек. Аднак цела памерлага, загінулага не было аддадзена родным, і таму вось гэты ланцуг зараз стаіць тут, нягледзячы на тое, што само пахаванне забітага не прайшло. Бачым мы тут зараз некалькі соцень чалавек, напэўна, яны сталі ўздоўж праезнай часткі. Значная частка гэтых людзей, жанчыны, у асноўным у чорнай вопратцы. Гэта таксама такая ідэя жалобнага ланцуга, быў заклік прыходзіць ва ўсім чорным, таксама з чорнымі стужкамі. Аднак не вельмі проста сёння гэта зрабіць. У Берасці вельмі спякотна, каля 30 градусаў цяпла, сонечна, у адрозненне ад Менску. І ось бачым мы, што не ўсе удзельнікі гэтага жалобнага ланцуга яны прытрымаліся гэтага закліку, гэтага правіла. Як нам берасцейцы ўжо сёння расказалі, амаль штодня адбываюцца якісь акцыі пратэсту ў горадзе. Сёння ўвечары таксама запланавана адна з такіх акцый. А вось цяпер вы бачыце, як людзі сталі ў ланцуг у знак жалобы па пацярпелых і загінутых. Учора у берасцейскай крэпасці, паводле афіцыйных лічбаў, каля 35 000 прыхільнікаў дзейнай улады збіраліся. Там таксама прайшоў такі вялікі сход, вялікі мітынг. Вось, а сёння працягнуліся акцыі нязгодных з вынікамі выбараў і нязгодных з тым, што адбывалася пасля. Зараз мы пагаворым з людзьмі. Добрый день, можно с вами поговорить? Радыё Свобода. Бачу, вы ва ўсім чорным. Ці правильно разумею, что вы у знак жалобы тут сегодня стоите? Именно так. Нам очень жалко тех людей, которые погибли. Мы все очень сожалеем, и мы очень надеемся, что те, кто в этом виноваты, понесут справедливое наказание. Ведаю, что один из загинулых — это жыхар Берасця, ваш земляк. Да, именно так. Это было на Востоке, мы все об этом прекрасно знаем. Это для всех это был шок и остается шоком. Но, к сожалению, тот импровизированный мемориал, который сделали люди на месте его гибели, коммунальщики убрали за ночь. Тоже обидно, люди обижаются. А як выглядаў гэты мемориал? Там были кветки, что? Да, там были лампады, там были фотографии, и там было очень много цветов. А што гавораць у Брэсце пра гэты выпадак смерці, як гэта адбылося? Вы знаете, все в шоковом состоянии, поэтому всем очень жалко. Все жалеют семью. Насколько я знаю, в Жабинке, он сам из Жабинки, вчера прошел собрание именно по поводу того, что там произошло. Але яго цела загінулага, цела гэта Геннадзя Шутава не аддалі. Его еще не отдали семье. И по сведениям, я не помню, какая была передача, сказали, что в течение месяца только смогут отдать. К сожалению, все сочувствуют семье. А ўвогуле, як з пратэстоўцамі, з затрыманымі ў Берасці абыходзіліся праваахоўныя органы? Гэта было таксама жахліва, як у Мінску, альбо іначай? Именно так. Разницы между Минском и Брестом не было. К сожалению, не было. А якая колькасць тут пацярпелых людзей, вядома гэта? Нет, я не могу это сказать. Есть группа юристов, которые этим занимаются, и я думаю, что у них есть все эти сведения. Вот. Обыкновенный житель Бреста. Дзякую вам. Зараз мы пройдзем уздоўж ланцуга. Па дарозе я вам раскажу крыху больш
пра самого загінулага. Геннадзь Шутаў яго завуць. Вядома, што ён быў моцна паранены ў ноч з 11 на 12 жніўня. Гэта адбылося ў раёне парку воінаў-інтэрнацыяналістаў. Мы вялі адтуль стрым, калі прыязджала Святлана Ціхановская на мітынг, там збіралася. Ось ля аднаго з 20 павярховікаў. Мясцовыя называюць свечкай гэты будынак. Вось і ля аднаго з 20 павярховікаў адбыўся гэты выпадак. На самой справе шмат незразумелага з абставінамі гібелі Геннадзя Шутава. Як я тут з размоваў з берасцейскімі журналістамі даведаўся, адбылося ўсё ўжо пасля таго, як людзі сышлі з раёну парку воінаў-інтэрнацыяналістаў, есці блізка апоўначы. Невядома ўвогуле, ці Геннадзь Шутаў удзельнічаў у акцыі пратэсту. Ён быў разам са сваім сябрам. Паводле афіцыйнай версіі, якую праваахоўныя органы распаўсюдзілі вось літаральна праз дзень пасля здарэння, ён уступіў у сутычку з супрацоўнікамі праваахоўных органаў, вось нападаў на міліцыянта і быў у выніку паранены, у выніку атрымаў агнястрэльнае раненне. Родныя Геннадзя Шутава 2 дні не маглі даведацца пра яго лёс, не ведалі, дзе ён. Пасля даведаліся, што ён знаходзіцца ў берасцейскім шпіталі. Вось. Вядома таксама, што Геннадзя Шутава праз вялікую складанасць траўмы перавезлі ў вайсковы шпіталь у Мінску. З дапамогай верталёта гэта адбывалася. Таксама сведчыць пра цяжкі стан, яго цяжкі стан. Вядома, што ён паранены быў у галаву. І вось некалькі дзён таму ўжо ў Мінску Геннадзь памёр. Вядома, што сам ён паходзіць з Жабінкі, жыў у Берасці, у яго першая жонка ў Жабінцы засталася, у яго 5 дзяцей. Апошнім часам ён зарабляў на жыццё тым, што працаваў дальнабойшчыкам, меў рэйсы ў Еўропе, таксама па-за Еўропай. Вось тут таксама ад берасцейскіх мясцовых журналістаў вядома, што ён вярнуўся з свайго апошняга рэйса літаральна за дзень да выбараў, 8 жніўня. І вось так склалася, што загінуў літаральна праз некалькі дзён пасля сваёй апошняй паездкі. У пятніцу ў Жабінцы мусіла адбыцца пахаванне Геннадзя Шутава. Аднак літаральна за дзень да пахавання родным паведамілі, што не выдадуць цела. Цела яго знаходзіцца ў Мінску зараз. Што неабходна правесці яшчэ экспертызу, вядзецца праверка па факце яго гібелі. І зараз, як вось нам жыхарка Берасці ўжо агучыла падчас трансляцыі, невядома ўвогуле, калі адбудзецца пахаванне загінулага. Трэцяй ахвярай пратэстаў ён стаў першы Александр Тарайкоўскі з Менску, а таксама Александр Віхор з Гомелю. Пра гэтыя выпадкі таксама, на тым ліку, мы актыўна пісалі. Вось, прайшлі мы гэты жалобны ланцуг. Пабачылі вы, колькі тут людзей. Яшчэ працягваюць далучацца да гэтай акцыі жыхары Берасці, таму, напэўна, будзе іх больш. Зараз мы яшчэ пагаворым. Добрый дзень. Радыё Свабода. Можна пагаварыць з вамі? Вы таксама ў чорнай вопратцы з белымі кветкамі. Это знак жалобы по тых, кто потерпел? Да, потому что так не должно происходить в мирное время, чтобы мы боялись выходить на улицу, чтобы мы боялись, чтобы наши мужчины могли выйти из дома и не вернуться обратно. За себя, за свое здоровье. Так не должно быть. В мирное время, в мирной стране это недопустимо. Поэтому в знак солидарности с теми, кто уже погиб, кто пропал и кто пострадал от насилия, мы здесь. А як шмат людзей у Берасці пацярпелі падчас акцыі пасля выбараў? Я не могу сказать точные цифры, я на самом деле не знаю. Знаю, что больше 200 было задержано.
порядка 34 еще остается в изоляторах. Никто не знает, что с ними, в каком они состоянии. Тех, кого выпустили, всем нужна психологическая помощь, медицинская помощь. Ну, это жутко. А як дзейнічалі сілавікі ў Брэсце, таксама як у Мінску, з гранатамі светашумавымі, з гумовымі кулямі, альбо тут іначай было? Абсолютно верно. У нас есть и пострадавшие, и погибшие. Вот, поэтому кидали гранаты, световые, шумовые, стреляли резиновыми пулями. Было страшно. Ну, я сама лично не присутствовала, но как бы знаю, слышала, кто был знакомым, то это было страшно. Так не должно быть в мирное время. А ведаю, што была сустрэча жыхароў Берасця з гарадскімі ўладамі, што там гаварылі? Представители Бреста выдвинули свои требования, и завтра Рогачук должен дать ответ по тому, что он сделал, и он должен был до завтра, в принципе, все выполнить. Поэтому, общались разные люди, выступали матери пострадавших мальчишек, поэтому такая предметная беседа была, а результаты будут завтра. Зміла, дзякую вялікі вам. На самой справе за кратамі ў Берасці яшчэ знаходзіцца некалькі дзесяткаў затрыманых падчас пратэстаў. Большая іх частка была выпушчана з СІЗА пасля таго, як група людзей, больш за 10 000 чалавек, проста падышла да СІЗА з патрабаваннем выпусціць затрыманых. Вось больш за сотню, больш за 150 нават чалавек выпусцілі. Але некалькі дзесяткаў, як я ўжо сказаў, застаюцца за кратамі, і, наколькі вядома, гэта тыя, супраць каго вядзецца ўжо крымінальны працэс, або якія падазраваныя па ім зараз знаходзяцца. На самой справе не вельмі шмат інфармацыі па кожным з выпадкаў, і тым ліку ў Берасці ёсць людзі, якія, лёс якіх пакуль яшчэ невядомы. Добрый день. Можно с вами поговорить? Живый эфир «Радио Свобода». Да. Скажите, коли ласка, чим причина вашей ланцуга? Что вы хотите сказать тем, что пришли сюда? Мы продолжаем выражать свое мнение относительно того, что происходит в нашей стране. Потому что всем совершенно очевидно, что результаты были сфальсифицированы, поэтому мы таким образом выражаем мирный протест, давая понять, что мы по-прежнему придерживаемся этого мнения. А у Берасти каждый день такие акции проходят? Я вообще сам не отсюда, не из Бреста. Я сегодня приехал в гости к своей девушке. И поэтому я не могу сказать, каждый день проходят здесь такие акции или нет. Вельмі жорсткія былі разгоны першых акцый пратэсту. Не боитесь, что зараз таксама можете трапіць за краты, быть сбитым? Конечно, существует определенное опасение, но по-другому наше мнение выразить у нас не получается, и по-другому нас не услышат. Поэтому приходится с этим мириться и по-прежнему держать свою позицию. Дякую вам. Затрыманні у Берасці, не глядячы на тое, што в прынцыпе скончыліся масавыя затрыманні працягваюцца. На некалькі дзён таму лідар, фронтмен гурта «Дай дарогу» берасцейскага юрыстыйскі быў затрыманы ўжо другі раз за непрацяглы час. І сёння таксама я размаўляў з калегамі берасцейскімі, і ніхто не ведае дакладна, што з ім, чым яго абвінавачваюць альбо падазраюць зараз. Таму такая таксама інфармацыя. Літаральна некалькі гадзін таму, магчыма, крыху больш, на нашым канале стала 200 000 подписчиков. Хочам вам за гэта падзякаваць тым усім, хто падпісваецца. Такія вялікія лічбы, вялікія тэмпы росту у нас. Мы все вельмі ўдзячныя тым, хто падпісваецца на наш канал, хто нас глядзіць. Калі яшчэ не падпісаліся, абавязкова просім гэта зрабіць. Там такая чырвоная кнопка под нашай трансляцыі, там званочак, не забывайце націснуць, каб не прапусціць усе нашы наступныя трансляцыі. Асабліва гэта актуальна зараз, калі наш сайт свабода.орг заблакаваны рашэннем Міністэрства інфармацыі, таму запрашаем вас актыўна сачыць за намі праз YouTube, праз нашы аккаунты ў соцсетках і, конечно ж, Telegram. Зараз плануем актывізаваць працу на Telegram і будзем там больш актыўна паведамляць пра навіны.
Бачите вы чорных вопратках люди. Добрый день, можно поговорить с вами? Живый эфир от «За свобода». Вы у чорной вопратцы, это знак жалобы, так и? Конечно, да. Да. Слезы на глазах за все, что произошло с нами за это время. Нет слов. Только один вопрос. За что? За что? Мы платим налоги этому государству, мы кормим власть, которая должна нас защищать, она нас бьет. У многих людей развилась фобия, боятся выходить на улицу. Я боюсь подходить к подъезду дома и боюсь, что я не приду домой. И мой сын, которому 25 лет. Мне стыдно, что я живу в этом государстве. Расскажите, калі ласка, што адбывалася ў Брэсце першыя дні пасля выбараў, як гэта выглядала? Я проголосовала очень поздно, специально, пока перед закрытием выборных участков, чтобы не было никаких вбросов. И все, я ушла домой. А 10-го я привезла детей к сестре. И на Советской уже был полностью заполнен ОМОНом. И брали 16-летних парней, крутили руки им. Я так смотрю, они крутят, и все плачут, кричат: вы мне сломали руку. Что это происходило, это же не знаю, мы не поняли. А потом уже вечером началось, ОМОН гнал людей, люди разбегались все по домам, они светили фонариками, ездили, искали людей, всех подряд гребли. Что это была за акция, я не знаю. Хотели, наверное, нас всех уничтожить. Нет, нет слов. А ці былі нейкія тлумачэнні ад кіраўніцтва берасцейскай міліцыі перед людзьмі? Мы собирались на площади, задали этот вопрос, а мэр города сказал: ну, по городу у вас есть ко мне вопросы? Нету? Все, у нас в городе все тихо. Такое ощущение, что из нас делают дураков. Наверное, мы дураки и есть, раз молчали столько времени. Мне стыдно перед сыном, что я молчала. Теперь я должна отвечать за это. Як вы думаеце, улады зразумелі, што гэта быў вельмі жорсткі? Улада смеется над нами. Вы же не видите. Президент, он смеется и говорит, что еще будут жестче разгоны, потому что вы несанкционированно вышли. Мы показываем, что мы за него не голосовали. Ну, я не знаю, как жить можно вообще в этой стране. Надо уезжать. Молодежи надо уезжать, потому что работать на эту власть и платить налоги и... Нет смысла. Мы рабы для них. Дякую вам. Бачу я у некаторых з людзей плакаты, у тым ліку. Бачу, так. Добрый день. Можно з вами паговорыць. Бачу у вас плакат 5 дзяцей Геннадзя Шутова засталіся без бацькі. Вы ведаеце сям'ю, магчыма? Что ведаю? Сям'ю Геннадзя Шутова? Не ведаю, просто прочитала, что там засталося 5 дзяцей, малодшаму 3 гады. І я не могу, калі учора крычалі ў крэпасці за бацьку, мне падаецца, гэта не актуальны лозунг. Што ўвогуле вось гавораць зараз у Берасці пра гэты выпадак, пра смерць Геннадзя Шутова, як ставяцца да афіцыйнай версіі? Ну, я не ведаю, толькі што пішуць, ну, ведаю, што ў чаце абмяркоўвалі і шукалі сведкаў тых падзей, таму што вельмі розныя версіі, і ніхто не можа вызначыцца, што было, але таксама ведаю, што знаёмыя ведалі айца, ну, вось гэтага мужчыну, што ён працаваў дальнабойшчыкам, і што гэта быў, ну, проста, ну, не ведаю, проста беларускі мужчына. Наколькі я тут ведаю таксама ад калег берасцейскіх журналістаў, то нават невядома, ці ён удзельнічаў у пратэсце. Ну так, я нешта чытала, што ён проста недзе знаходзіўся, там штосьці выкрыкнуў. Ну, то есть падаецца, што нас, ну, уявіць, што ён аказваў там, не ведаю, як это сказаць, нападаў на міліцыю, ну, гэта вельмі складана. Ну, і вельмі шкада сям'ю. Увогуле, што ў тыя дні, ось 10, 11, 12 жніўня адбывалася ў Берасці, як вы можете это описать? Ну, я живу ў цэнтры, і мне было страшно выходзіць на вуліцу 10-11, потому что ў кожным двары стаяла міліцыя, стаялі, насамрэч не міліцыя, стаялі военные с автоматами. То есть я не хочу, каб такое адбывалася ў маім горадзе, я не хочу бояться гэтага, я не хочу бояться выйсці на улицу, і я вось таксама супраць гэтага зараз стаю, потому что я не хочу, чтобы гэта адбывалася зноў. Ці шмат было пратэстуючых, якія былі іх дзеянні, магчыма, яны там будавалі барыкады, паводзілі агрэсіўна сябе, як гэта выглядала?
Ну, гэта я не ведаю, тому што бачыла толькі з фота, але мне падаецца, што ўсё ж такі гэта не было так, як сказаць, гэта не было ваеннае супрацьстаянне, людзі былі без зброі, і таму выступаць супраць іх са зброяй, з кулямі, гэта, мне падаецца, гэта неадпаведны адказ. Дзякую вам. Вяртаючыся да выпадку з гібеллю Геннадзя Шутава, яшчэ раскажу, што вядома як мінімум пра аднаго сведку, яго сябра, добрага знаёмага, які знаходзіўся побач з Геннадзем вось у гэты момант, калі ён быў паранены. Вядома, што гэты чалавек зараз знаходзіцца ўзяты пад варту, і таксама няма магчымасці з ім паразмаўляць камусьці апроч праваахоўнікаў, і невядома увогуле ягоная версія падзей невядомая застаецца. Напэўна, ён мог бы расказаць шмат, калі да яго быў доступ. Як і ў Мінску, аўтамабілі сігналяць тут, якія праязджаюць побач. Бачым мы, як яны вітаюць пратэстуючых, людзей, якія сабраліся на пратэст. Бачым плакат. Добрый дзень, можна пагаварыць з вами? Добрый дзень, тады можна з вами пагаварыць. Бачу, у вас напісана, што ўсе атрымаюць па заслугах. Ці вы лічыце, гэта насамрэч адбудзецца? І каму адрасаваны гэты плакат? Это адресовано всем. И тем, кто поступает плохо, не по совести, и тем, кто поступает хорошо. То есть это двояко. Я считаю, что жизнь — это бумеранг, и всем действительно вернется. Не может быть в 21 веке, что в стране столько вранья, что такой беспредел, и обязательно воздастся. И очень скоро, я думаю. Скоро в вселенских понятиях, я имею в виду не день, не два, и потому я призываю всех, чтобы никто не оставался безразличным, потому что от каждого человека в этом месте зависит многое. И мы не должны, читая новости в телеграммах, думать, что кто-то там ходит, кто-то там выбивает нам свободу и какое-то будущее, и мы должны все это делать вместе. А еще, кстати, можно я хочу сказать, очень неправильно, мне кажется, то, что те люди, которые ходят в поддержку на митинги Лукашенко, они ставят равно между Республикой Беларусь и фамилией Лукашенко. Они должны понять и пораскинуть мозгами, наконец, что если Лукашенко уйдет, Беларусь никуда не денется. И то, что они говорят на поддержку в своих митингах, это, конечно, совершенно не имеет никакого смысла. Люди просто настолько консервативны в Беларуси, привыкли ничего не менять. Они просто боятся что-то поменять. Я не живу в Беларуси уже 2 года, я переехала. Я из Бреста, но я уехала. А уехала, потому что я думала, что безнадежно что-то здесь поменять. Но теперь, когда я вижу этот глоток, скажем так, свет в конце туннеля, я человек, которому, возможно, должно быть больше всех безразлично. Я все равно уеду, скажем так. Но я хочу добиться, чтобы Беларусь была той страной, из которой не захочется уезжать. Дякую вам. Так, вельмі цікава прамова. Пачулі мы такі зварот да ўдзельнікаў мітынгаў за падтрымку дзейнага кіраўніка краіны Александра Лукашэнкі. І вось літаральна ў гэтыя хвіліны у горадні адбываецца які мітынг на яго падтрымку. Быў сёння кіраўнік Беларусі на горскім павільёне, сустракаўся палігоне. Сустракаўся ён з вайскоўцамі. Зараз такі мітынг у горадні арганізаваны. Вось там ужо, як мне паведамляе рэдактар трансляцыі, затрымалі 2 журналістаў, нашых калег з выдання Гродна Лайф. Яны, наколькі вядома, яны
спрабавалі здымаць гэты мітынг з дрона, з паветра. І вось зараз, напэўна, будуць мець размовы з праваахоўнікамі. Добрый день, можно с вами поговорить? Бачу, у вас такі заклік сыходзіць па-ангельску. Кому ён адресаваны? Ну, понятно кому. Тому, кто ухватился синими пальцами за власть и отпускать не хочет. Хочется успеть пожить в стране, где уважают права человека, где считают голоса на выборах, где не мучают и не издеваются над людьми, где не убивают просто так. Хочется успеть пожить в такой стране. А вы з Берасця, так? Да, да. Ось якія настроі у іншых берасцейцаў, такія ж, як у вас, альбо шмат прыхільнікаў кіраўніка краіны ёсць? Нет, все-таки я думаю, большинство людей думают так, как я. Просто не у всех хватает смелости об этом говорить открыто. И я сужу по тому, сколько людей было, когда мы подписывались за Светлану Тихановскую перед выборами. И сколько людей было в прошлую субботу, когда мы вот просто не сговариваясь, все вот так вот пошли, такой вот широкой колонной. Мы шли по Московской, через мост, на восток, на Ковалевку и опять вернулись сюда. Ну, я не знаю, 20 точно было в этой колонии. Просто это было абсолютно стихийно. Никто заранее не предупреждал никого. Значит, есть все-таки сторонники. Ну, не у всех хватает мужества выйти каждый день. Кто-то уже разочаровался и думает, что все кончено, и мы не победим. Да, трудно. Да, иногда отчаяние охватывает, и кажется, что ну все. Но потом себе говорю, иди, делай, что должен, и будь, что будет. Улады называюць ось такія акцыі незаконнымі. Таксама ёсць неверагоднасць, што будуць затрыманні. Вы не думаеце, што трапіце ў пастарунак? Будете арыштаваны? Да, я боюсь, как и все люди в этой стране. Все боятся, и я боюсь, конечно. Конечно, боюсь. Ну, хожу. Ну, не могу по-другому. Вось такое меркаванне існуе, магчыма, стэрэатып, што пенсіянеры ў Беларусі традыцыйна падтрымліваюць кіраўніка дзяржавы Александра Лукашенко. Вось што вы на гэта можете сказаць? Якія ваши назіранні? Ну, в основном, да, конечно. Потому что я телевизор не смотрю уже много лет. А они смотрят. И что-то им вложить в голову, ну, чрезвычайно сложно. Вы с сяброўкамі спрачаецеся на гэту тэму? А вы знаете, у меня все сябровки очень молодые. У меня мой друг последнего времени, ему 15 лет. И мы с ним замечательно друг друга понимаем. Мы познакомились на улице. И нас как-то судьба всегда сводит. Мы не созваниваемся, хотя мы знаем друг друга, телефоны обменялись. Но встречаемся всегда где-то, вот где-то. И всегда и я понимаю, что я ему тоже интересно. Когда мы с ним разговариваем, ему не скучно и не нудно со мной. А вы ранее выходили на акции протесту, ці зараз перший раз? Так? Нет, я выхожу на все. На все. Минулые годы так само ходили? Да. Да. Ну, меня за это моя семья очень осуждала, что я не о том думаю, не тем живу. Ну, я, наверное, такой уродилась. Женщина-воин. Я не могу, когда что-то несправедливо. Я это чувствую кожей. Зрозуміло, дякую вам вялікі. Добрый дзень. Бачым мы звароты таксама на плакатах, у тым ліку, да, служачых у войску. Сігналяць аўтамабілі, вось бачым мікрааўтобус з бела-чырвона-белымі сцягамі праязджае. Крыху больш стала людзей, аднак некалькі, напэўна, соцен тут удзельнічае у гэтым ланцугу жалобным. Нагадаю, меркавалася, што гэта будзе такая акцыя памяці загінулага берасцейца Геннадзя Шутава, якога мусілі пахаваць учора у Жабінцы, аднак
праз тое, што цела не выдалі родным пакуль праз неабходнасць правядзення экспертызаў, то вось пахаванне дагэтуль не адбылося. Чуў я тут ужо такое меркаванне, інфармацыю, што магчыма пахаванне адбудзецца ў панядзелак. І не выдалі цела толькі для таго, каб пазбегнуць такіх масавых новых акцый. Ну, аднак гэта толькі такая неафіцыйная інфармацыя, якую абмяркоўваюць жыхары Берасця тут. Вось паведаміла мне рэдактарка трансляцыі, што сёння, вось літаральна некалькі, напэўна, хвілінаў таму кіраўнік дзяржавы, кіраўнік Беларусі ў горадзе, выступаючы на мітынгу ў сваю падтрымку, ён паведаміў, што каля 60% вось гэтых фотаздымкаў і відэа, сведчанняў катаванняў альбо збіцця затрыманых удзельнікаў пратэстаў. Гэта пастаноўка, магчыма, адмыслова падрыхтаваныя кадры. Вось такая зараз інфармацыя апошняя ад кіраўніка Беларусі Александра Лукашэнкі. Працягнуўся ланцуг. Да. Яшчэ одна навіна сёння прыйшла з горадні, магчыма, ведаеце, але паўтару. Прызначаны новы кіраўнік Гарадзенскай вобласці, гэта ўжо былы міністр аховы здароўя гаспадар Каранік. Нечаканае такое прызначэнне, бо гэта прафесійны лекар, які таксама не так даўно і стаў кіраўніком міністэрства аховы здароўя. Зараз вось будзе кіраваць горадняй і гарадзеншчынай. Шмат хто апошнія тыдні захапляўся тым, як паводзілі сябе гарадзенскія ўлады, якія пайшлі на дыялог з пратэстуючымі. У горадні былі дазволеныя афіцыйна тыя мітынгі штодзённыя на галоўнай плошчы. Нават гарадзенскае тэлебачанне дзяржаўнае паведамляла пра пратэсты, калі не памыляюся, на жывую трансляцыю вяло з іх, і паведамлялася пра пацярпелых. Ну, вось некалькі дзён таму гэта ўсё было адменена. Зараз мы бачым, што новага кіраўніка прызначылі у Гарадзенскую вобласць. Увогуле, гаспадар Каранік таксама, напэўна, быў ці не адзіным міністрам, які асабіста выходзіў да пратэстуючых лекараў некалькі разоў. Ведаем, што выходзіў да ланцуга, які лекары ўтваралі. Таксама ведаем, што да міністэрства аховы здароўя ён падыходзіў. І вось зараз мусіць ён хаця б часова развітацца з сваёй прафесіяй лекара і зоймецца іншымі справамі. Бачым мы таксама такая інсталяцыя мастацкая. Зараз пытаем, што гэта. Добрый дзень. Можете рассказать, кто это? Это мэр Бреста. Это яго фотаздымак, так? Чым ён так вам не падабаецца, что вы таким чином до яго звярнулись? Ну, во-первых, то, что происходило в городе, да, и происходит при его сейчас правлении, да, он как бы ставленник, опять же, нашего президента, да, который сейчас, и те методы, которыми он, руководствуется, опять же, в те дни, когда были задержания. То есть, если бы это был мэр, действительно, который выбран народом, он бы был с народом, он бы не позволил это допустить. Вот. И, как бы озвучивая то, что мы европейский город, что Брест европейский город, в любом европейском городе мэр сам бы подал в отставку и
уже давным-давно ушел бы с этой должности, позволил бы занять ее кому-то другому. Вот, ну, вот как бы наш, наверное, мэр должен понять, что ему пора уходить, и как и любой другой мэр другого города, который назначен нынешним руководством, которое уже не признано. Вот, поэтому вот так вот. Ведаю, што ён выходзіў да пратэстуючых на плошчы, была сустрэча, размова, бачу я відэафрагмент. Што ён гаварыў, як ён рэагаваў на претензии протестующих? Ну, в стандартной форме, все услышали, все поняли. Да, то есть как бы по факту обычные общие фразы, ну, то есть то, что в принципе всегда озвучивается, для того, чтобы просто что-то так вот как общими фразами затаить, скрыть. И конкретики никакой не было сказано. Опять же, вся его речь в начале была тоже с того, что в Бресте все хорошо, когда стоит толпа людей, которая пришла высказать, ну, свое недовольство нынешнему руководству и тому, что происходит. И начиналось, опять же, выступление с того, что в Бресте все хорошо, все замечательно. Вот. Дякую вам. Яшчэ раз паказваем інсталяцыю. Гаспадар Рагачук, кіраўнік берасцейска гарвыканкама. Нагадаю, знаходзімся мы зараз у Берасці. Бачыце, тут зараз проста ў гэтай хвіліны адбываецца такая акцыя ланцуг жалобы. Памяць пра пацярпелых падчас пратэстаў берасцейцаў і жыхароў іншых гарадоў, таксама памяць загінулых. Адзін з загінулых акурат жыў у Берасці, Геннадзь Шутаў, які памёр некалькі дзён таму у мінскім вайсковым шпіталі пасля ранення, вагнястрэльнага ранення, атрыманага ў ноч з 11 на 12 жніўня вось тут, у Берасці. Не да канца вядомы абставіны, пра якіх гэтае раненне было атрыманае, таксама невядома ўвогуле, ці быў ён удзельнікам пратэстаў. Шмат пытанняў зараз ёсць да вось гэтага выпадку. Паводле афіцыйнай версіі загінулы уступіў бойку альбо супрацьстаянне з прадстаўнікоў праваахоўных органаў і ў выніку быў паранены са зброі. Каля 7 тысяч, нагадаю, агулам чалавек было затрымана за час пратэстаў паслявыбарных. Гэта інфармацыя ад праваахоўных органаў Беларусі. На дадзены момант амаль усе яны выпушчаныя, застаюцца за кратамі толькі тыя, супраць каго узбуджаныя крымінальныя справы за супраціўленне ці непадпарадкаванне працаўнікаў міліцыі, альбо хто з'яўляецца падазраваным па гэтых крымінальных справах. Дакладныя лічбы зараз не магу узгадаць гэтых крымінальных справ, аднак гаворка ідзе проста пра дзесяткі спраў. І МУС, і следчы камітэт у сваіх акаунтах, у соцсетках, на сваіх сайтах актыўна змяшчае відэасведчанні таго, што аказвалася актыўнае супраціўленне. І вось такім чынам даказваецца неабходнасць утрымання пад вартай яшчэ значнай колькасці людзей. Вось у Берасці, як нам расказалі перад нашым стрымам, некалькі дзесяткаў чалавек застаецца ў мясцовым СІЗА, і гэта акурат тыя, хто падазраецца ў супраціўленні супрацоўнікаў праваахоўных органаў. Па звестках праваабаронцаў больш за 600 чалавек, якія былі па ўсёй Беларусі затрыманы, на дадзены момант падалі заявы ў следчы камітэт, які сцвярджаюць, што супраць іх ужывалася сіла фізічная, неправамоцная, супраць іх ужываліся катаванні ўжо ў месцах пазбаўлення волі. В першую чаргу фігуруе акрэсціна, вядома ж,
таксама і іншыя месцы. Вось тут у Берасці, дзе мы сёння знаходзімся, людзі гавораць пра збіцці на тэрыторыі РУСа. Таксама нават ёсць такая інфармацыя, пакуль не пацверджаная, пра тое, што адбываліся збіцці затрыманых і ў сутарэннях суда берасцейскага. Ну, гэта, паўтаруся, не афіцыйная інфармацыя пакуль. Пакуль таксама невядома пра узбуджэнне крымінальных спраў у дачыненні да супрацоўнікаў праваахоўных органаў, хоць вось ужо больш за 600 заяў пададзена у следчы камітэт. Нагадаю пра наш сайт. З учарашняга дня афіцыйна ён заблакаваны рашэннем міністэрства інфармацыі, таму запрашаем сачыць за нашымі публікацыямі праз нашыя соцсеткі, наш тэлеграм. Зараз актыўна плануем працаваць там. Усе навіны там скарочанай форме, всю інфармацыю можна там пабачыць. Ну і, вядома, запрашаю падпісвацца на наш YouTube-канал. Калі гэтага не зрабілі, то можете проста зараз зрабіць. Цісніце чырвоную кнопку, званочак і абавязкова ўсё убачыце, не прапусціце нічога, ніводнага нашай трансляцыі, ніводнага нашага відэа. Зараз літаральна штодзённа нейкая трансляцыя адбываецца, некалькі ролікаў новых у нас на канале з'яўляецца. Нагадаю яшчэ раз, што літаральна вось некалькі гадзін таму 200 000 падпісчыкаў у нас стала. Яшчэ у весну, красавіку іх было толькі 60 000. Мы вельмі радыя такім тэмпам росту. Вельмі дзякуем усім, хто глядзіць нас, хто на нас падпісваецца. Вялікі дзякуй вам. Бачым мы плакат «Мы стаім бясплатна». Таксама напісаны спеццягнік Берасці-Мінск, Берасці 16.08. 2800 рублёў. Гаворка ідзе пра той адмысловы цягнік, якім з Берасця прыязджалі людзі на мітынг у падтрымку Александра Лукашэнкі на плошчы Незалежнасці. Вось працаваў я там тыдзень таму, мінулую нядзелю. Бачылі мы там некалькі тысяч чалавек. Паводле афіцыйнай версіі было там больш за 50. Аднак сумненні вызываюць гэтыя лічбы. І вось вядома, што з Берасця акурат з гэтага гораду быў такі арганізаваны адмысловы цягнік, якім прыязджалі людзі падтрымаць кіраўніка дзяржавы. З Віцебска яшчэ быў такі ж цягнік. Вось гэтая лічба 2800 рублёў, што ён каштаваў, ну, гэта складана неяк пацвердзіць альбо абвергнуць. З'яўляюцца тут заклікі зараз у гэтым ланцугу пайсці маршам. Пабачым, ці пойдуць людзі. Калі гэта адбудзецца, то мы, канешне ж, абавязкова разам з імі нейкі участак маршрута пройдзем. Пакуль удзельнікі ланцуга знаходзяцца на месцы, стаяць не рухаючыся. Расказваю вам ужо, што учора тут на тэрыторыі крэпасці Берасцейскай адбываўся мітынг праўладны. Ну і там некалькі дзесяткаў тысяч, магчыма, было людзей. Складана размаўляў з журналістамі, якія там працавалі, і яны кажуць, што складана было падлічыць колькасць прыхільнікаў дзейнага кіраўніка краіны, а таксама высветліць, што гэта былі за людзі. Так, мы зараз яшчэ пакуль не вырашылі удзельнікі ланцуга, што ім рабіць далей, куды ім ісці альбо не ісці. Зараз мы яшчэ з кімсьці паразмаўляем. Падыдзем, ось бачу тут людзі стаяць.
Добрый день, можно с вами? Не все. Добрый день, можно поговорить с вами? Так, вы стоите тут с нейкай мэтай у гэтым ланцугу удзельнічаеце альбо як? Я стою с целью того, чтобы, во-первых, были честные выборы, либо признание Тихановской президентом. Во-вторых, чтобы отпустили всех заключенных, кого еще не отпустили, и чтобы не было больше произвола на улице. Што вы маеце на ўвазе гэты на вуліцах, што адбывалася ў Берасці, супраць чаго? Я, может быть, не конкретно про Брест, а, в принципе, про Беларусь. Мне не нравится то, что людей заставляют идти на какие-то митинги, сгоняют насильно за то, что у нас шантажируют увольнением, и то, что люди боятся вечером выходить на улицу, потому что, ну, мало ли, там, хапун или еще что-то. А вось у Берасці былі такія мітынгі за ўладу, падтрымку ўлад? Вчера был в Брестской крепости, насколько я знаю. И множество есть в интернете сведений, что людей сгоняли под угрозой увольнения. А як это выглядало у Брестской крепости? Я так само чуў. Я не знаю, но я слышал, вертолет летал, вот это единственное, что я слышал. А на самом митинге я не был, не знаю. Сёння Александр Лукашенко выступаў у горадні на мітынге ў сваю падтрымку і сказаў, што вось 60% тых фотаздымкаў са слядамі збіцця, якія ў інтэрнэце апублікаваныя, гэта фейк, гэта падробка, пастаноўка. Вось як вы думаеце, ці можа гэта быць праўдай? В больнице тоже 60% лежат с травмами, тоже фейки. Намазали себе, наверное, синим цветом. Но я в это не верю, то, что он говорит, и лично я не верю. То бок, ну, вы лічыце, што вось эта інфармацыя, якая публікуецца, яна адпавядае рэчаіснасці? Я считаю, что да. Ці з вашых знаёмых, магчыма, хтосьці пацярпеў вось падчас пратэсту, ці вы былі затрыманы? Я не был затрыманы. Конкретно с моего непосредственного окружения пару человек было задержанных, я знаю, я помогал им и финансово, на них скидывались, но вопрос, ну, что с ними было, я просто не виделся с ними, поэтому я знаю, что были задержаны 9 числа, 10 числа. Это тут адбывалася ў Берасці? В Бресте, да. Дзякую вам вялікі. Не рухаецца гэтая калона, напэўна, 6, пра якое гаварылася. Не адбудзецца. Людзі стаяць, як мы бачым тут, пратэстуюць вось такім чынам. Бачым, што частка з іх у вопратцы цёмнага колеру альбо ў чорнай вопратцы. Гэта мае сведчыць пра іх жалобу аб загінулых падчас пратэстаў і таксама аб тых людзях, якія пацярпелі моцна, якія яшчэ і зараз знаходзяцца ў шпіталях па ўсёй краіне. Расказваў я пра 3 загінулых: Александр Тараяковскі з Менску, Александр Віхор з Гомеля, таксама Геннадзь Шутаў з Берасця. Ёсць меркаванні, у тым ліку праваабаронцаў, што на самой справе колькасць загінулых падчас пратэстаў большая. Называюцца лічбы і ў 10 чалавек, нават гучалі лічбы у некалькі дзесяткаў чалавек, аднак складана сказаць, ці можа гэта быць праўдай. На дадзены момант правяраў я лічбы апошнія, вядома, што каля 10 чалавек яшчэ застаюцца нязнойдзенымі, іх месцазнаходжанне невядомае. Вось гэта пакуль такая інфармацыя. Колькасць загінулых непасрэдна падчас пратэстаў, нагадаю, пакуль гэта 3 чалавекі. Бачыце вы вось адну з частак гэтага ланцуга. Можаце паглядзець, колькі тут людзей. Ну, вельмі розныя людзі, і моладзь, і людзі сталага пакалення таксама тут прысутнічаюць. Напэўна, большасць гэта жанчыны і дзяўчаты, але таксама і мужчыны тут ёсць. Вось такі невялікі заезд раварыстаў
Зараз мы можам назіраць таксама, яны вітаюць званочкамі людзей, якія стаяць у ланцугу. Не мае на іх някай сімволікі, але вось яны праязджаюць зараз на невялікай хуткасці побач з гэтым ланцугом у памяць ахвяру, таксама у падтрымку пацярпелых. Ось падобныя ланцугі, як тут зараз вы бачыце у Берасці, яны цяпер праходзяць яшчэ ў іншых гарадах, у шэрагу гарадоў Беларусі. У Менску ля Камароўскага рынку на пляцоўцы таксама адбываецца ён. І там зараз, нават як мне падказвае рэдактарка трансляцыі, зараз там грае вядомы беларускі гурт, удзельнік Еўрабачання «Наві бэнд». Вось такім чынам музыкі падтрымліваюць тых, хто выйшаў у ланцугі супраць гвалту. Актыўна музыкі далучаюцца да акцыі пратэсту. І вось у Берасці мінулым тыдні таксама лідар гурта «Дай дарогу» берасцейская мясцовая знакамітасць Юрый Стыльскі, ён нават узначальваў калону падчас аднаго з шэсцю. І вось ён быў на днях літаральна затрыманы. Зараз невядома, што з ім, дзе ён знаходіцца, ці абвінавачваецца ён у чымсьці. Ну, напэўна, у бліжэйшыя дні мы даведаемся пра гэта. Добрый день. Можно поговорить с вами про ваш плакат? Медалі за згвалтаванне з 3 пытальнікамі не тлумачыць нам удзельніца. Яго аўтарка прычын, але мы, напэўна, можам здагадвацца, што гаворка вядзецца пра той вялікі спіс узнагароджаных сілавікоў. Літаральна на днях кіраўнік Беларусі узнагародзіў вялікую колькасць праваахоўнікаў. Няма ніякіх доказаў таго, што узнагароды атрымалі за удзел у падаўленні пратэстаў. Бачыў я інфармацыю, што вялікая колькасць фігурантаў гэтага спісу яны атрымалі, так сказаць, планава свае ўзнагароды за выслугу гадоў. Ну, аднак было ўспрынята сам факт узнагароджання сілавікоў неўзабаве пасля жорсткіх разгонаў, жорсткіх падаўленняў пратэстаў быў ўспрыняты неадназначна, скажам так. Так, наколькі разумею, не адбываецца шэсця. Частка людзей, якія тут стаялі ў ланцугу, яны сышлі самастойна са сцягамі. Бачу, людзі на ўжо іншым баку вуліцы ёсць, а тыя, хто сабраўся тут, яны стаяць на месцы. Праваахоўныя органы ніякім чынам не ўмешваюцца у гэтую акцыю, нягледзячы на тое, што яна не атрымліваў ніхто дазволу на яе правядзенне. Нема тут затрыманых, не бачу я таксама ні аўтазакаў, альбо ўжо такіх знакамітых танаваных мікрааўтобусаў. Вось толькі нам побач стаіць адзін спрацоўнік ДАІ, які сочыць за сітуацыяй і, напэўна, самарэгулюе дарожны рух. Аўтамабілі час ад часу з чырвона-белымі сцягамі праязджаюць. Бачу я таксама адзін аўтамабіль, кіроўца якога атрымаў чырвона-зялёны сцяжок. Но, аднак, ніякіх канфліктных сітуацый альбо агрэсіўных людзей тут мы не бачым. Таксама міліцыя не
падыходзіць, не просіць людзей разыходзіцца. Ось як толькі што мне расказалі удзельнікі гэтага ланцуга, планавалася на самой справе шэсце, нават, магчыма, да месца гібелі Геннадзя Шутава, аднак вось зараз хутчэй за ўсё яго ўсё ж такі не адбудзецца. Верагодна праз тое, што пахаванне загінулага пакуль таксама не было. Нагадаю, што цела Геннадзя Шутава, берасцейца, які загінуў падчас разгону акцыі пратэсту ў Берасці, яно не выдадзенае родным, і пахаванне, якое мусіла адбыцца учора у Жабінцы, яно не адбылося. Дагэтуль невядома ні калі аддадуць цела Шутава родным, ні тым больш, калі адбудзецца яго пахаванне. Афіцыйная прычына невыдачы цела — гэта тое, што неабходна яшчэ правесці шэраг экспертыз і высветліць абставіны гібелі гэтага чалавека. Такім чынам мы будзем завяршаць пакрысе нашу трансляцыю. Запрашаю вас заставацца з намі бліжэйшыя дні. Таксама запланаваны шэраг жывых трансляцый. Бліжэйшая з іх ужо заўтра, калі не памыляюся, калі ўсё будзе як мы планавалі, то ўжо заўтра вы зноў пабачыце нашых карэспандэнтаў на вуліцах Мінска у жывым уключэнні. А мы пакрысе з вами развітваемся.